Как быть блогером? Ну, Хроль, ну под зад получишь. Ну, не, ну. Ну, что ты тут робишь? Ну, давай, снимай так, нет. Брать? Ну, иди проверь. Ну, я. Мне не готово. Без ушей не готово. Прывітанне, сябры, гэта Антаніна і гэта апошняе відэо з майго відэаэксперымента, дзе я вучуся размаўляць на роднай беларускай мове і здымаю відэо. Так, гэта ўжо 30-е відэо на беларускай мове, якое я здымаю. У гэтым відэо я хачу адказаць на некаторыя пытанні, якія з'яўляліся, пакуль я записывала гэтае відэо, і такім чынам абагуліць усе тыя відэо, якія я здымала. Адно з пытанняў, якое задавалася, навошта гэта ўсё робіцца. Па-першае, гэта тое, што я практыкуюся ў монтажы. І мне патрэбны былі якія-небудзь відэо для гэтага. Тое, што ў мяне няма відэаматэрыялу, а як практыкавацца ў монтажы, калі ў цябе няма відэо. Вось я пачала іх здымаць, але гэта былі маленькія адрозненыя кусочкі, і потым я вырашыла, чаму ж не паздымаць нешта а-ля влога. Вось гэта ідэя так з'явілася ў блога. Ну, а другая думка, якая, мне здаецца, у кожнага сумленнага беларуса ёсць, гэта наша беларуская родная мова. Тады я вырашыла, што пользы можа быць удвая разы больш. І таму я вырашыла, што гэты блог я буду спрабаваць весці на роднай мове. Так я практыкую, спрабую сябе ў гэтым накірунку, ужываць беларускую мову, але гэта цяжка, калі ні з кім
ты не размаўляеш. Таму я вырашыла, што я магу паспрабаваць паразмаўляць з камерай, з мікрафонам. Гэта спакайней для мяне, і вось такім чынам я зрабіла для сябе два такіх вялікіх крока. Па-першае, пачаць здымаць блог. Па-першае, здымаць блог, а па-другое, практыкавацца ў беларускай мове. Так, пакуль я з вамі тут размаўляю, мой сніданак можа ўйсці. Таму зараз лёгкі сняданак, а потым працягнем. Морозец. І так яскраво, так ярко ўсё. Такое цудоўна прыгожае месца знайшла. Пытанне ёсць такое, ці цяжка здымаць па-беларуску. Першыя відэо, якія здымала, так, я думала па-руску, потым перакладала на беларуску гэта і казала. І калі мне хацелася змяніць нейкае інакш слова, то мне атрымліваўся нейкі русізм. Таму што, нібыта я не падрыхтавана была да гэтага слова. Вось. А зараз, апошнія відэо, якія я здымаю, я адчуваю, што я ўжо думаю па-беларуску. І гэта хутчэй атрымліваецца, і размаўляць лягчэй, бо тебе ўжо гатовыя думкі па-беларуску. І ад таго стала лягчэй. Пытанне, ці было цяжка, ці хацелася спыніцца, і ўсё вось гэткае. Так, ведаеце, першыя, 15 відэо матывацыя працавала вельмі добра. Мне хацелася, у мяне было шмат матэрыялаў, відэо я ўсё здымала, і так здавалася, што матэрыяла было на 5-6 відэо наперад. А вось пасля 15-16 відэо тэмп збавіўся, ён зніжыўся, і уже не так уже працавала матывацыя. Што было самае цяжкае? Самае цяжкае было гэта утрымліваць графік. Так, па 3 відэо на тыдзень, на працягу 10 тыдняў гэта было вельмі цяжка. Я пропусціла 2 разы. Першы там быў дзень народзінаў, такі падарунак сабе зрабіла, а другі раз у мяне былі госці, і там было цяжка і да з'ёмак, і да монтажу. Увесь час мы гулялі, там гасціліся, і таму было не да відэо. Лічу, што тую мэту, якую я ставіла, зняць гэтыя 30 відэо, я дасягнула. І дзякую усім, хто глядзеў, хто назіраў за мной, і нават калі не пісалі каментары. Я свой шпацыр, канешне, зраблю, але ведаеце, мне нават холодна размаўляць на вуліцы. Пагляжу, колькі градусаў, бо там дзярэ нават горла. Калі ты смяешся і зусім так размаўляеш, не трэба моўчкі. Таму так, трошкі кадру сваёй прагулкі вам кажу. Тут прыгожа, тут шмат птушак, магчыма, кагосьці пакажу, а так буду быренька хадзіць і потым адказваю на пытанні.
Мне спадабалася, што я здымаю так поруч, зблізку. Ну і ўсё. Да пабачэння. Сама адзін з цяжкіх момантаў, калі я чамусьці вырашыла, што я блогер, а не монтажёр, і пачала адсочваць аналітыку, колькі падпісалася, колькі падпісчыкаў, колькі паглядзелі, якая клікабельнасць. Так, гэта не цікава з таго боку, як монтаж, як дызайнер, як монтажёр, гэта цікава. Але ж гэта не была моя мэта. У некаторы момант я сабе прыпыніла, бо я не блогер, я не спрабую стаць блогерам. Мне галоўнае было адпрацоўваць монтаж. І ўжо тады стала лягчэй здымаць, бо тады я разумела, якія павінны быць кадры, пра што мне павінна, што паказаць патрэбна. Вось гэта для монтажа гэта цікавее, чым вось паказваць нейкую бытавую наваколіцу. $24. Робим творожные вареники. Так, творог, яйка одно, ложка цукру, трошки соли, яшчэ корицы, трошечки для водору. Разминаю еще и полную ложку муки с горкой. Так, кастрюлька хутка закипить. Так, трошки муки додам. Ну, все. Обминаю. Додаю клубницы, батькова варэння перацёртае, греческий теус, йогурт и все. Поем, поотказываю на пытанні пасля працы и буду завершать видео. Яшчэ дадам мандарынку, бо пачысценая ёсць. Што змянілася пасля з'ёмкі 30 відэо? Ну, па-першае, мой узровень беларускай мовы. Так, я гэта адчуваю сама. Беларускамоўны слоўнік у мяне ў галаве папоўніўся, пашырыўся, але галоўны у меня запыт зараз у гугле гэта нейкае слова па-беларуску.
Так, самы папулярны у мяне запыт у пошуку. Монтаж стаў хутчэй, я гэта таксама адчуваю. Магчыма, ўзровень не такі высокі, але хуткасць, ужо нейкі патэрн дзеяў у праграме у мяне таксама змяніўся. Так, я не адшукала ні аднаго ніводнага кліента на монтаж, так што грошай і кліентаў у мяне ад гэтых відэо не змянілася. Толькі вопыт. Што будзе далей? Зараз не хачу ставіць ніякіх гучных кропак, але і планаваць наперад таксама зараз мне не хочацца. Так, магчыма, мне у нейкі момант захочацца паўтарыць гэты эксперымент. Магчыма, нешта новае нарадзіцца. Магчыма, знойдуцца кліенты беларускамоўныя, і беларускай мовы на Ютубе стане больш, яна пашырыцца, і вось неяк супрачаснай буду і я да гэтага. Так што, калі ласка, если вам гэта цікава, звяртайцеся. Опіс пад гэтым відэо я оставлю ссылку, як за мной можна звязацца, акрамя Ютуба. Калі вам патрэбен монтажёр і вы жадаеце рабіць відэо на беларускай мове, калі ласка, пішыце, будзем з вами размаўляць на гэты конт. Я зрабіла тое, што я хацела, давяла гэта да канца. У мяне была мэта зняць 30 відэо, я гэта пачала, працягвала гэта рабіць, калі нават цяжка было, і скончыла. І вось для мяне гэта большая асалода, што праект, які я вырашыла рабіць, я яго зрабіла. Для сябе доказ, што я магу зрабіць тое, што я напланавала. То я магу давесці гэта ўсё да канца. Дзякуй усім маім падпісчыкам, дзякуй усім маім гледачам, якія былі побач, якія глядзелі, якія, магчыма, моўчкі глядзелі і не каментавалі нічога. Нічога страшнага. Дзякуй усім. Я адчувала, што я не адна, што людзям гэта цікава таксама, і гэта мяне падтрымлівала. Дзякуй вялікі і да сустрэчы.